Прывітанне, шаноўнае гаспадарства. Сёння 11 траўня выбарчая камісія ў поўным складзе пачынае сваё чарговае адкрытае пасяджэнне. Нагадаю, што на пасяджэнні прысутствуюць чальцы камісіі ў складзе Андрэй Атаманчук, Алена Філатава, Альвіна Мінгазава, Дмітрый Лазавік, Ярослав Бекіш і я старшыня камісіі Алена Прыходзька. І пачну з таго, што парадак дня абвешчу і папрашу вас прагаласаваць, калі вы з ім згодны, калі не, то выказаць свае заўвагі. Першае пытанне гэта зацвердзіць парадак сённяшняга дня. Другое пытанне абвесціць прынятыя ў працоўным парадку цягам мінулага тыдню рашэнне. Трэцяе пытанне разглядзець запыт ад аб'яднання палітычных партый Народная грамада і Беларуская хрысціянская дэмакратыя Салідарнасць змены, унясенне зменаў у напісанне іх спісу, то бок зараз спіс напісаны лацінкай, дадаць яшчэ кірылічную транскрыпцыю. Наступнае пытанне гэта абвяшчэнне рашэння выбарчай камісіі па канчатковай канфігурацыі выбараў, то бок мы абвесцім, якім чынам у выбаршчыка будзе магчымасць аддаць свае галасы за сваіх кандыдатаў. Наступнае пытанне гэта дэкларацыя, наша пазіцыя адносна тых заўваг, якія зараз мы наглядаем падчас агітацыйнага перыяда. І апошняе гэта разгледзець пытанне запрашэння незалежных назіральнікаў да удзелу ў выбарах. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ёсць заўвагі па абвешчаным мной парадку дня? Калі не, то давайте выказвацца і галасаваць. Заўваг няма. Заўваг няма. За прапанаваны парадак дня. У мяне пытанне пра звароты аб выключэнні са спісаў, ці патрэбна нам абмеркаваць? Звароты па прынятых рашэннях ты маеш на ўвазе? Да нас паступілі звароты аб выключэнні са спісаў. Так, і мы сёння ўжо абвяшчаем прынятыя рашэнні, якія мы прымалі ў працоўным парадку. Але калі будуць пытанні ці заўвагі, канешне, можна выказвацца і дадаваць нешта, так. Заўваг няма. Все, тады... Заўваг няма, я за. Так, дзякуй вялікі. Тады пераходзім да парадак дня зацверджаны, і я перахожу да таго, што зараз абвешчу і праінфармую усіх аб тых рашэннях, якія цягам мінулага тыдня прымалася камісіяй. Итак, у спісах кандыдатаў выбарчых суб'ектаў адбыліся наступныя змены. Кандыдат спіса выбарчага суб'екта независимыя беларусы Уладзіслаў Салавей, які быў у спісе пад нумарам 2, Мікалай Бойка пад нумарам 12 і Андрэй Гаўрылюк пад нумарам 14 выключаны са спісаў кандыдатаў у адпаведнасці з рашэннем выбарчай камісіі ад 2 траўня 2024 года, і падставай для гэтага выключэння стаў адпаведны зварот, які быў накіраваны ініцыятарам выбарчага суб'екта напярэдадні на адрас выбарчай камісіі. Кандыдат спіса выбарчага суб'екта аб'яднання палітычных партый Народная грамада і Беларуская хрысціянская дэмакратыя Салідарнасць Цішкевіч Вольга пад нумарам 10 таксама была выключана са спісу кандыдатаў у адпаведнасці з рашэннем выбарчай камісіі ад 2 траўня. Падставай для выключэння стаў адпаведны зварот, накіраваны ініцыятарам выбарчага суб'екта 2 траўня. Кандыдат са спіса выбарчага суб'екта каманда Латушкі і Рух за свабоду Алена Пацыковіч пад нумарам 45 выключана са спісу кандыдатаў у адпаведнасці з рашэннем выбарчай камісіі ад 10 траўня. Падставай для выключэння кандыдата са спісу стаў адпаведны зварот спадарыні Пацыковіч ад 9 траўня 2024 года на адрас выбарчай камісіі. Кандыдат са спіса выбарчага суб'екта блок Прокоп'ева-Егорова Ярослав Гамолка пад нумарам 32 выключаны са спісу кандыдатаў у адпаведнасці з
рашэннем выбарчай камісіі ад 10 траўня. Падставай для выключэння стаў адпаведны зварот, накіраваны ініцыятарам выбарчага суб'екта 9 траўня на адрас выбарчай камісіі. Кандыдат спіса выбарчага суб'екта «Наша справа» Тацяна Шостак пад нумарам 11 выключана са спісу кандыдатаў у адпаведнасці з рашэннем выбарчай камісіі ад 11 траўня. Падставай для выключэння стаў адпаведны зварот, накіраваны кандыдатам напярэдадні 10 траўня на адрас выбарчай камісіі. Кандыдат спіса выбарчага суб'екта «Воля» Ігор Турцевіч пад нумарам 5 выключаны са спісаў кандыдатаў у адпаведнасці з рашэннем ад 11 траўня, і падставай для выключэння стаў адпаведны зварот, накіраваны самім кандыдатам 10 траўня на адрас выбарчай камісіі. Вось усе гэтыя змены, па якіх мы прынялі рашэнне. Нагадаю, усе выключэнні адбыліся па запыце альбо саміх кандыдатаў у большасці выпадкаў, альбо лідараў спісаў. Яны ўсе верыфікаваныя, узгаднены з усімі, накіраваны адпаведныя лісты на запыты, і сёння пасля пасяджэння будуць апублікаваны адноўленыя спісы з улікам усіх гэтых прынятых рашэнняў. Калі ласка, калегі, ёсць нейкія пытанні ці заўвагі па таму, што я зараз прамовіла? Нет, замечаний нет. Мы, в принципе, все обсуждали в рабочем порядке, поэтому... Ну, тут, можа, я б хацела больш, таму што так, мы ў працоўным парадку ўсё абмяркоўвалі, і можа больш для публічнасці. Хацела б яшчэ дадаць ад нашага імя, ад імя камісіі, што мы фіксуем, і да нас звяртаюцца людзі з фактамі таго, што аказваецца ціск на чальцоў выбарчых спісаў і на лідараў спісаў, у тым ліку рознага кшталту ціск і з боку рэжыма, што цалкам натуральна, і, на жаль, не толькі з боку рэжыма. Таму мы хочам давесці, што мы гэта ўсё фіксуем і абмяркоўваем паміж сабой, і гатуем нават напярэдадні адказы на сітуацыі, якія яшчэ не ўзніклі, але цалкам могуць узнікнуць. І мы хочам звярнуцца да ўсіх адказна і свядома ставіцца да выбарчай кампаніі і да свайго удзелу у ёй. І таксама свядома ставіцца да сваіх калегаў, нават калі яны з'яўляюцца з вами канкурэнтамі, свядома і з павагай ставіцца да іх рашэння прыняць удзел у гэтай выбарчай кампаніі. Калі ласка, калі ёсць што дадаць, калегі, выказвайцеся. Ну, давайте я крыху разбаўлю. Агульная такая інфармацыя будзе. Выбарчая камісія імкнулася зрабіць гэты выбарчы працэс максімальна прозорым. І мы на шматлікія парушэнні, якія б разглядаліся ў афіцыйных структурах, проста заплюшчвалі вочы, але мы бачым, што гэтае паслабленне з нашага боку, умоўна кажучы, што мы бачым, але не выказваемся, яно дазваляе камусьці пераходзіць вось гэтыя межы дазволенага і гэтыя этычныя нормы, і мы бачым рознага кшталту ціск, у тым ліку на нас. Адпаведна, я хацела бы звярнуцца да ўсіх. Не так даўно з'явілася база кіберпартызанаў, якая паказала, што свет на сённяшні дзень вельмі празоры, і кожны зараз можа у перспектыве адказваць за тыя дзеі, якія робяць сёння. І я ад сябе асабіста і за падтрымкай камісіі заклікаю кожнага справаздачыць за тое, што вы робіце сёння, таму што, хутчэй за ўсё, заўтра прыйдзецца за гэта адказваць. Мы не паддаёмся ціску, якой на нас аказваецца непасрэдна. Мы не рэагуем на тыя злачынныя, на мой погляд, рэчы, якія спрабуюць нейкім чынам уплынуць на рашэнне выбарчай камісіі. Адпаведна, я асабіста заклікаю, калі ласка, перад тым, як зрабіць нейкую пакасць, падумайце, што заўтра за гэта можа быць.
Таму што калі ўплыў ідзе настолькі моцны, што чалавек вымушаны зменьваць сваё асабістае рашэнне, ну гэта ўжо не дэмакратыя, а гэта ўжо мы бачым першыя адзнакі новай дыктатуры. Гэта тое, ад чаго так выбарчая камісія імкнулася адысці, і адпаведна і мае калегі, і наша група працоўная, якая зараз намагаецца максімальна наблізіць выбарчы працэс да якаснага. Канешне, мы вымушаны будзем у тым ліку рэагаваць і падкрэсліваць тых, хто робіць нейкія рэчы, якія мы можам расцэньваць як дэзінфармацыя, дыскрэдытацыя і ўсё, што можа псаваць нам нашу працу. Адпаведна, мой заклік: спыніцеся, яшчэ раз пераглядзіце пытанне да сваіх калегаў, і мы датрымліваемся таго, што мы павінны быць у дыялоге, а не навязваць свае меркаванні іншым людзям. Дзякуй. Я хотела бы добавить по этому вопросу то, что фактически давление на отдельных членов списка, оно может иметь очень фатальное значение для всего списка, потому что в связи с положением о выборах есть определенные гендерные квоты, и когда угроза возникает именно у женщин-членов списка, то, к сожалению, независимо от нашего личного мнения членов комиссии, мы работаем на основании положения, мы его изучали, как в данной ситуации поступать, и у комиссии не будет оставаться иного варианта, если, например, гендерная квота не будет соблюдена. Это предусмотрено такое положение, что как должна действовать комиссия в случае, если выбывает член списка, и там четко в положении указано о том, что если в результате выбытия лица не соблюдаются положения, пункты положения, то комиссия должна принять решение об отмене регистрации списка, то есть об отмене того решения, на основании которого список был зарегистрирован. Поэтому на самом деле вот это очень-очень важный вопрос, когда люди вынуждены исключаться из списка. То есть список может стать весь под угрозой, поэтому тоже еще раз и я от себя закликаю, что чтобы не было давления на членов избирательных субъектов. Спасибо. Дякую вялікі, калегі. Калі няма заўвагаў, мы можам пераходзіць да наступнага пытання. І яно тычыцца канчатковай канфігурацыі адносна таго, як выбаршчыкі змогуць аддаць свае галасы, прагаласаваць за свае спісы, якія яны абяруць. Нагадаю, што на пачатку працы выбарчай камісіі патэнцыйна існавала дзве опцыі для галасавання, разглядалася дзве опцыі для галасавання. Гэта опцыя праз адмыслова створаны камандай Паўла Лівбера дадатак электронны, які спамуецца з Apple Store і Google Market. І другая опцыя – гэта опцыя галасавання праз Telegram-бот, які б верыфікаваў галасы адносна базе дадзеных, якая знаходзіцца ў сістэме «Голас». Выбарчая камісія ў працоўным парадку правяла некалькі працоўных пасяджэнняў па гэтым пытанні. Зараз я проста распавядаю грамадскасці, каб вы разумелі логіку прыняцця гэтага рашэння і разумелі, што яно не было прынята там спантанна альбо эмацыйна, што мы ўсё ж такі досыць сур'ёзна падышлі да гэтага пытання, вывучылі яго перад тым, як прыняць рашэнне. Мы праводзілі кансультацыі і з Паўлам Ліберам, і мы праводзілі кансультацыі з адмыслоўцам па бяспецы і па таму, як працуе ўвогуле архітэктура Тэлеграма.
І пасля ўсяго гэтага, пасля абмеркавання, выбарчая камісія прыняла рашэнне пакінуць адну опцыю для галасавання, то бок дадатак, які трэба будзе спамаваць з Apple Store і Google Play. Гэта то, што тычыцца канчатковай канфігурацыі. Зараз я патлумачу, якім чынам гэта будзе адбывацца. То бок дагэтуль на дадзены момант і да 20 траўня гэты дадатак пакуль не выкладзены для спамоўкі ні ў Apple Store, ні ў Google Play. Гэта зроблена адмыслова у мэтах бяспекі, каб у процідзеючых сілаў, мы ведаем, што рэжым таксама адсочвае гэтыя выбары, было як мага менш магчымасцяў нашкодзіць альбо стварыць нейкі там дзеркальны дадатак ці штосьці яшчэ іншае. Вось, таму мы наўмысна адклалі рэліз гэтага дадатка на платформах на 20 траўня. 20 траўня ён там з'явіцца. Ад панядзелка у сродках масавай інфармацыі з'явяцца адмысловыя інструкцыі, як гэтым дадаткам карыстацца. Таму я заклікаю ўсіх прычэпных дакладна вывучаць гэтыя інструкцыі і, што называецца, калі ты ведаеш шмат частку, то ўжо потым лягчэй будзе карыстацца. То, калі ласка, сачыце. Яшчэ я таксама хочу звярнуць увагу ўсіх удзельнікаў гэтага электаральнага цыклу, чтобы вы карысталіся толькі інфармацыяй з адпаведных афіцыйных крыніц, з паведамленнем на старонках Координацыйнай рады альбо ў сродках масавай інфармацыі, якія Координацыйная рада будзе верыфікаваць як партнёрскія. То бок усе спасылкі на спамоўкі гэтых дадаткаў альбо спасылкі на інструкцыі, яны будуць выкладацца менавіта там. Таму, калі ласка, правярайце інфармацыю, адкуль вам прыйшла спасылка, хто вас да чаго заклікае, адкуль вы што спамуеце, калі ласка, карыстайцеся толькі выключна афіцыйнымі спасылкамі, выкладзенымі на афіцыйных каналах. Нагадаю, з 25 па 27 траўня адбудзецца само галасаванне праз гэты дадатак, і ўжо пасля 28 будуць абвешчаны вынікі і размеркаваны квоты альбо мандаты па сродкам метада Хайра-Неймейра. Калі ласка, калегі, хто хоча дадаць да таго, што я сказала? Я цалкам згодны, падтрымліваю і пацвярджаю так, што такое рашэнне было прынята. Дзякуй. Ну, я, можа, яшчэ дадам, што галоўнае, канешне, пытанне бяспекі ва ўсіх стаіць і, скажам, такога асцярожнага падыходу да ўсяго новага, што прапануецца. Ну, вось я яшчэ раз скажу, што усе варыянты гэтай бяспекі, наколькі гэта магчыма у дадзеным выпадку, пралічаны і прадугледжаны. І гэты дадатак з'яўляецца максімальна бяспечным для карыстальнікаў. Для тых, хто знаходзіцца ў Беларусі, будзе адпаведная інструкцыя, як яго выдаліць і не пакінуць пасля сябе ніякіх лічбавых слядоў. То бок вы спамуеце дадатак, у ім жа прагаласуеце, выдаліце і ніякіх слядоў не пакінеце. Нагадаю яшчэ раз, што вы не перасылаеце праз дадатак свае асабістыя дадзеныя. Яны захоўваюцца, застаюцца ў вас на тэлефоне. Калі вы пакідаеце дадатак, яны застаюцца з вами там. Калі вы выдаляеце, яны выдаляюцца адпаведна. Мы атрымліваем ад вас толькі закадзіраваную інфармацыю, то бок токен, хэшыраваную інфармацыю аб вашых персанальных звестак, якую немагчыма раскадзіраваць абратна, то бок паглядзець, што гэта за звесткі, і ніякім чынам немагчыма паўплываць на чалавека, які гэтыя дадзеныя адправіў, ці выкарыстаць гэты набор лічбаў супраць гэтага чалавека. Калі няма заўвагаў, то можам рухацца да наступнага пытання. Яно таксама... У мяне ремарка толькі кароткая. Там, калі я добра памятаю, у інструкцыі напісана, што
На тэрыторыі Беларусі трэба абавязкова выкарыстоўваць VPN. Так. Так? І гэта Да, таксама у мяне ўсё, дзякуй. пазначаць на тэрыторыі Беларусі, канешне. Гэта адна з істотных кропак бяспекі ў гэтым пытанні. Дзякуй. І на тэрыторыі Беларусі мы раім выдаляць адразу ж і не захоўваць гэтую прыладу ў сябе ў тэлефоне. Гэта 100% так. Калі вы будзеце гэта рабіць з тэрыторыі Беларусі, то выдаліць адпаведным чынам. Далей, спадарства, у нас пытанне, зараз у нас цягнецца агітацыйны перыяд, і выбарчая камісія, мы не распрацоўвалі ніякіх адпаведных спецыяльных правілаў, дакументаў, мы просто заклікалі усіх прытрымлівацца, што называецца, здаровага глузду і паважлівага стаўлення адзін да аднога. Але мы назіраем і фіксуем выпадкі, калі праз апытанкі, нейкія рэйтынгі альбо параўнальныя матэрыялы, відавочна адбываюцца маніпуляцыі, і нават па сутнасці дзесьці і нейкі чорны піар ужываецца з мэтай дыскрэдытацыі выбарчых суб'ектаў альбо асобных персонаў. І таму на падставе гэтага выбарчая камісія звяртаецца да ўсіх удзельнікаў выбарчага працэсу з заклікам прытрымлівацца прынцыпаў здаровай канкурэнцыі і не ўжываць гэтыя брудныя сродкі уздзеяння на грамадскае меркаванне. І таксама мы звяртаемся да саміх выбаршчыкаў з заклікам крытычна ставіцца да інфармацыі, правяраць яе, атрымліваць яе з некалькіх розных крыніцаў і усялякія, будь-якія апытанкі, рэйтынгі, параўнальныя вынікі не ўспрымаць як канчатковыя альбо сапраўдныя экзіт-полы. Потому что падобны контент ён уводзіць у падман і ствараецца часам для маніпулявання грамадскім меркаваннем і для аказання падсвядомага ціску на ваш канчатковы выбар. Таму, калі ласка, мы вырашылі, што мы не будзем ніякім карніцкім органам, і па сутнасці у нас і няма такіх інструментаў, каб кагосьці там караць. Але мы фіксуем і пакуль заклікаем усіх вас з павагай ставіцца адзін да аднога і крытычна ставіцца да інфармацыі, якая прыходзіць асабліва пад відам нейкіх апытанак і рэйтынгаў, што ўжо хтосьці там відавочны лідар, а хтосьці відавочны аўтсайдер. Канчатковыя вынікі гэтага галасавання усе мы з вами даведаемся 28 траўня. Вось яны будуць сапраўднымі. А ўсё, што напярэдадні, гэта у лепшым выпадку гульня, у горшым выпадку брудная гульня. Дзякуй. У мяне ўсё. Калі ласка, дадавайце, калегі, кого што ёсць. Калі можна, я одно слово скажу. Некаторыя з такіх цацак рэйтынгаў створаныя рэдакцыямі розных і залежных і незалежных медыа і блогерамі, і тэлеграм-каналамі, і на іх ёсць выніку розныя дадзеныя, якія ілюструюць там тыя ці іншыя погляды, па-першае, тых, хто карыстаецца гэтымі крыніцамі інфармацыі, па-другое, тых, хто удзельнічае ў гэтых апытанках, і па-трэцяе, і мы разумеем у камісіі таксама і спадзяемся, што гэта разумеюць і выбаршчыкі, выкарыстоўваюцца часам тэхналогіі накручвання рэйтынгаў з рознымі мэтамі, ці каб паўплываць на тых, хто гэта бачыць, ці каб падставіць таго, за каго гэты рэйтынг накручаны. Мы не разбіраемся ў тым, хто дзеля чаго гэта робіць, але звяртаем увагу на тое, што адказнасць за дэманстрацыю падобных укосках вынікаў несуць тыя структуры. Ну і ў дадзеным выпадку можна казаць пра незалежныя структуры, медійныя арганізацыі і блогераў, якія іх ствараюць. То бок, калі у вас ёсць прага да высокіх стандартаў журналістыкі, памятайце таксама аб тым, што ў дадзеных выпадках вы можаце ад гэтых стандартаў адыходзіць і аднасіцеся да гэтага, калі ласка, таксама адказна. Дзякуй.
Ну, мы гэтую нашу такую зварот дэкларацыю яшчэ аформім асобным дакументам, но выбачае гаспадарства, трэба было разглядзець пытанне, я яго прапусціла, і зараз я да яго звяртаюся. Гэта у нас сёння на парадку дня пытанне зварот і просьба ад спісу аб'яднання палітычных партый «Народная грамада» і «Беларуская хрысціянская дэмакратыя і салідарнасць». Яны да нас звярнуліся з просьбай унесці змены у напісанне прозвішча ў спіс, удакладню не ў сам спіс, не ў парадак, не змяніць асобы, а проста дадаць да напісання, таму што зараз яно выглядае напісаннем лацінкай, дадаць яшчэ кірылічную транскрыпцыю прозвішчаў чальцоў гэтага спіса. І я зараз прашу вас, калі ласка, выкажыцеся, таму што дагэтуль выбарчая камісія ніякім чынам ніякіх зменаў не ўносіла самастойна. Вось да нас звярнуліся лідары спісаў, і па іх просьбе мы можам гэтыя змены ўнесці. Калі ласка, у каго што ёсць па дадзенаму пытанню сказаць. Калі ласка, Ярослав. У меня толькі одно пытанне і прапанова. Хто будзе здзяйсняць гэты пераклад? Ну, не пераклад, а транскрыпцыю. Яны даслалі нам у сваім звароце, яны даслалі зварот з ужо гатовай транскрыпцыі. Тут мы таксама ніякую адказнасць на сябе не ўзялі, мы толькі спраўдзілі, верыфікавалі, што гэтая дадзеная транскрыпцыя адпавядае таму, што пазначана ў людзей у пашпарце. І мы дадзім так, як мы давалі да ўсіх астатніх. Даем прозвішча і ў дужках іншае напісанне. То бок мы пакідаем два варыянта, па сутнасці мы толькі дадаем кірылічнае напісанне у тым выглядзе, якое нам прыслалі лідар спісаў, і мы спраўдзілі адпаведна пашпарту. Мне асабіста я згоден. Я таксама падтрымліваю, згоден. Я хотела бы пазбегнуць канфлікту інтарэсаў, таму я ўстрымаюся. Я адзінае хацела зазначыць, што папярэдні спіс, які быў апублікаваны на рэсурсах Каардынацыйнай рады, ён не адпавядае рэчаіснасці. Магчыма, там была прыпушчана памылка, не ўдакладнілі інфармацыю, таму кіравацца гэтым спісам, якой, магчыма, ўжо дзесьці пайшоў праз рэпосты з тэлеграм-канала Каардынацыйнай рады, не варта. Ён будзе апублікаваны ўжо, я так разумею, з удакладнёнымі дадзенымі, з поўнымі рашэннямі выбарчай камісіі. Адпаведна, з свайго боку заклікаю кіравацца актуальнай інфармацыяй, і паколькі сёння на пачатку стрыма было агучана даволі шмат прозвішчаў, якія на сённяшні дзень выключаныя з выбарчай кампаніі, таксама я хацела бы звярнуць на гэта ўвагу, таму што тэхнічна не заўсёды мы паспяваем актуалізаваць інфармацыю, і я свайго боку таксама заклікаю удакладняць кожны пункт, кожны нюанс, калі вы альбо рэпосціце, альбо публікуеце на сваіх рэсурсах інфармацыю выбарчай камісіі. Дзякуй. Ну, я дадам, што памылковы гэты спіс, пра які узгадала Лена, з'явіўся не па ініцыятыве выбарчай камісіі. Мы у такім выглядзе спіс нікому не накіроўвалі. Гэта не ад нас сыходзіла гэта ініцыятыва, і не мы размяшчалі гэты спіс. І яшчэ дадам, што сёння, пасля пасяджэння, цягам бліжэйшых 2 гадзін будуць апублікаваны удакладнёныя актуальныя спісы цягам на сёння з улікам усіх зменаў, якія сёння мы тут агучылі. Калі ласка, калегі, ёсць яшчэ ў кагосьці заўвагі ці пытанне? Не, я таксама не супраць. І я за. Ну і апошняе у нас пытанне на парадку дня – гэта запрашэнне незалежных назіральнікаў да удзелу ў выбарчай кампаніі. У нас ужо цягам на сёння ёсць запыты і камунікацыі ад еўрапейскіх назіральнікаў, якія хацелі бы прыняць удзел. У нас ёсць таксама запыты ад прадстаўнікоў выбарчых суб'ектаў, якія б хацелі накіраваць сваіх назіральнікаў за гэтымі выбарамі. І у прынцыпе у нас няма там нейкіх абмежаванняў альбо перавагаў, каго нам дапускаць
каго не дапускаць. Таму, калегі, калі ёсць прапановы, да каго звярнуцца, альбо увогуле цалкам, ну, якія-небудзь заўвагі, то давайте зараз абмяркуем гэта. Калі ласка, Ярослав. Там Алена першую руку подняла. А, выбачайце, не бачыла Алена, калі ласка. Не, падалося, прабачце. Ну, калегі, глядзіце, што мне падаецца, мы, як выбарчая камісія, зацікаўлены ў тым, каб гэтая працэдура выбараў была максімальна празрыстай. Гэтую празрыстасць могуць забяспечыць не толькі чальцы камісіі, камісія, але і незалежныя назіральнікі. Хто бы мог быць патэнцыйна, якія групы могуць такіх назіральнікаў даслаць. Па-першае, гэта прадстаўнікі краін. І у нас уже ёсць запыты ад некаторых прадстаўнікоў некаторых дзяржаўных структур, прабачце, некаторых краін, якія ўходзяць у склад Еўрапейскага звяза. Потым незалежнымі назіральнікамі могуць быць прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці, таксама розных краін, уключаючы Беларусь. І ну, медыа у дадзеным выпадку могуць удзельнічаць і як-то асвяшчаць выбарчы працэс, не з'яўляючыся пры гэтым не валодае статусам назіральнікаў. І я пакуль што думаю наступнае, што са свайго боку, з боку выбарчай камісіі, мы павінны распрацаваць афіцыйны зварот да прадстаўнікоў усіх краін, якія мы лічым дэмакратычнымі, для таго, каб яны маглі даслаць сваіх прадстаўнікоў. Гэта могуць быць розныя дзяржаўныя органы, гэта могуць быць парламенты, гэта могуць быць урады, а таксама паспрыяць таму, каб прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці розных краін таксама маглі назіраць за гэтым працэсам. Назіранне у нас магчыма, паколькі выбары досыць спецыфічныя, як мы сёння абмяркоўвалі, гэта мировая прэм'ера такіх выбараў у свеце, то ну, у нас ёсць уже ўяўленне, што можна, собственно, назіраць. Назіраць можна там нашы паседжанні, назіраць можна працэс галасавання, дакументаабарот. Ну, карацей, гэты спіс у нас ужо больш-менш ёсць, але я думаю, што ёсць такое адчуванне, ну, можа, яно толькі ў мяне, прабачце, калі я памыляюся, што павінен быць, ну, іншы ўзровень. І такое, як бы гэта сказаць, эмацыйнае ўспрыняцце, што, можа, мы не можам запрасіць прадстаўнікоў усіх краін, таму што, ну, мы не можам там аплаціць іх фізычную прысутнасць, напрыклад. Прысутнасць, калі яны б хацелі фізічна прысутнічаць, то дзе яны маглі бы прысутнічаць фізічна і так далей. Таму я думаю, што было б карэктна з нашага боку распаўсюдзіць такое запрашэнне па парламентах усіх краін. Афіцыйна гэта вялікі кусок, кавалак працы, нам патрэбна будзе звярнуцца за падтрымкай і паглядзець, хто пагадзіцца на гэта. Я бы зрабіў асобны фокус яшчэ і на такія структуры, як Еўрапейскі звяз, як не краіна. То бок направіў бы запрашэнне да Еўрапейскай камісіі і асобна звярнуў увагу бы на, паколькі Беларусь ўсё ж такі краіна ўсходняга партнёрства, на такую структуру, якая называецца Евронест, парламенцкая dimension. Забыўся, як это слово будзе па-беларуску. Парламенцкае вымярэнне ўсходняга партнёрства. І такой ліст бы накіраваў, і потым бы адразу тлумачыў, у якой форме гэта назіранне можа праходзіць і чаго мы са свайго боку чакаем ад тых, хто будзе назіраць. Падспутна я бы казаў пра запрашэнне прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці менавіта з нашага рэгіёна. Калі будуць звароты да нас з іншых рэгіёнаў, мы можам іх разглядаць, але я б казаў пра форум грамадзянскай супольнасці ўсходняга партнёрства,
ва ўсходнім партнёрстве, як вы ведаеце, апроч Беларусі яшчэ 5 краін, у кожнай з іх ёсць нацыянальная платформа форума грамадзянскай супольнасці. І я б звярнуўся праз беларускую нацыянальную платформу да астатніх нацыянальных платформ, каб запрасіць назіральнікаў ад іх. У запрашэнні адразу бы патлумачыў, што у нас няма ніякага бюджэта ўвогуле зеро, таму гэтае назіранне мы прапануем у тых формах, якія можам прапанаваць, яны самі могуць вырашыць, там, ці ім гэта цікава, ці ёсць у іх на гэтая магчымасць. Но галоўная тэза тут, апроч таго, што гэта забяспечыць дадатковую празрыстасць, гэта яшчэ і тое, што у пэўным сэнсе гэта назіранне за гістарычным працэсам, які тычыцца, можа, не толькі Беларусі, а таксама тое, што праз іх удзел легітымнасць гэтаму працэсу будзе нададзена больш высокая, а калі будзе нададзена больш высокая легітымнасць працэсу, то і больш высокая легітымнасць таму суб'екту, які ствараецца такім чынам праз гэтыя выбары. І нам трэба не парушыць тое, што называецца міжнародны этыкет. То бок, калі мы запросім прадстаўнікоў адных краін і не запросім іншых, то гэта можа быць успрынята як некарэктныя паводзіны з нашага боку, якія могуць мець палітычныя наступствы, чаго б хацелася б пазбегнуць. Дзякуй. Дзякуй, Ярослаў. Калегі, хтосьці хоча штосьці дадаць? Алена, калі ласка. Я хацела бы дадаць, Ярослаў вельмі скромна сёння агучваўся тое, што мы сёння абмяркоўвалі. Я асабіста хацела бы падзякаваць, таму што сёння ён давёў да міжнароднай супольнасці даволі дэталёва працэс нашай працы. Усе тыя цяжкія пытанні, з якімі мы сутыкаліся разам з Аленай, яны фактычна на пальцах паяснялі ўвесь працэс без бюджэту, як можна арганізаваць якасныя выбары. Гэта было вельмі слушна, і я прапускаю, што кожная міжнародная арганізацыя, якая хацела бы даведацца, як можна у выгнанні арганізаваць аж цэльныя выбары для такой вялікай даволі структуры. Я нагадаю, што у нас блізка 300 зараз чальцоў, якія прэтэндуюць у каардынацыйную раду на выбарах. Адпаведна, гэта даволі вялікі масіў дадзеных, і на сённяшні дзень можна канстаціраваць, што пакуль першыя вось гэтыя, амаль ужо 2 этапы. Першы этап – гэта рэгістрацыя нашых кандыдатаў і агітацыйны перыяд, яны праходзяць так цяжка, але тым не менш вельмі цікава і вельмі слушна. І, канешне, нам вельмі важліва, каб гэтай працы была дана ацэнка міжнароднай супольнасці, паколькі дзейсна мы стварылі прэцэдэнт. Но, прынамсі, я за астатні 40 год не памятаю вось такой сітуацыі, якая была б у Беларусі, і мы так шчыльна хацелі бы ўсё ж такі заявіць пра сябе, што мы асобная дзяржава, якая мае вельмі сумленных грамадзянаў, якія, нягледзячы на ўсе тыя праблемы, з якімі сутыкаюцца людзі, ўсё роўна удзельнічаюць у палітычным жыцці краіны і намагаюцца яго зрабіць якасней і наблізіцца да тых стандартаў еўрапейскіх, якія нам так блізкія. Адпаведна, па-першае, я хацела бы падзякаваць нашым калегам, якія сёння вытрымалі гэты марафон з замежнымі назіральнікамі і праявілі сябе вельмі якасна, і мне вельмі было прыемна прысутнічаць пры гэтай размове. І, па-другое, напэўна, я заклікаю ўсіх. Мы разумеем, што крэдыт недаверы да каардынацыйнай рады даволі высокі, але мы і з боку сваёй працы і зараз падчас агітацыі спрабуем паказаць, што каардынацыйная рада – гэта структура, якая мусіць існаваць, і гэта людзі, якія там будуць прысутнічаць. Гэта тая катэгорыя грамадзянаў Беларусі, якія на мэце сваёй ставяць прадстаўленне грамадзянаў Беларусі ў замежжы. І з таго, што я назіраю, прынамсі, зараз у агітацыйнай кампаніі, першапачатковае пытанне – гэта беларусы ў Беларусі і беларусы ў замежжы. Таму, канешне, з свайго боку я буду заклікаць нашых сумленных грамадзян Беларусі праявіць сваю грамадскую пазіцыю і ў такім цяжкім пытанні, як прадстаўніцтва каардынацыйнай рады у міжнароднай супольнасці. Дзякуй.
Прабачце, я б адзінае, што, можа, дадаў, ну, я думаю, мы можам казаць не толькі пра міжнароднае прадстаўніцтва. Гэта, канешне, ну, найбольш відавочнае, пра што мы можам казаць, але ну, тут можа быць і прадстаўніцтва на нацыянальным узроўні, і прадстаўніцтва ў перамовах з так званым асацыйным Мінскам. Далей мы не ведаем гэтага. Таму я б не абмяжоўваў зараз мандат будучай Канстытуцыйнай рады. Я б казаў, што да, у любым выпадку мы гарантуем, наколькі мы можам гарантаваць тое, што выбары у гэтую структуру адбываюцца празрыста і суадносяцца з самымі высокімі магчымымі ўвогуле ў гэтай сітуацыі стандартамі дэмакратыі. Чым потым будзе займацца Координацыйная рада, гэта вырашыць Координацыйная рада і партнёры Координацыйнай рады. Но я б іх не абмяжоўваў там толькі міжнароднай працай вось зараз на гэтым этапе. Вельмі слушная заўвага сябра Ярослаў, канешне, але я падкрэсліла, што пытанне Координацыйнай рады, прынамсі з тых праграмаў, якія мы бачым, гэта нашыя беларусы, якія знаходзяцца у Беларусі і ў замежжы. Дзякуй. А можна я запытаюся, паколькі я там гэтую ініцыятыву на сябе ўзяў з прапановай, меркаванні вашай калегі, што вы думаеце, ці гэта слушная ідэя запрасіць увогуле так шырока незалежных назіральнікаў, альбо вы думаеце, што можа не варта гэтага рабіць, альбо зрабіць якія-то там таргеціраваныя запрашэнні, сегрегацыю якую-небудзь там па якіх-небудзь крытэрыях зрабіць. Я просто не ведаю вашага меркавання на гэты конт. Сміцер, калі ласка. Ярослав, шановныя калегі, я цалкам падтрымліваю. Я ўжо напярэдадні казаў, што чым больш у нас будзе назіральнікаў, тым, на маю думку, празрыстымі будуць выбары і тым больш будзе падстаў для прызнання гэтых выбараў з боку міжнароднай супольнасці ўнутры Беларусі паміж дэмакратычнымі сіламі. Адзінае, з чым мы можам сутыкнуцца, гэта з нашымі абмежаванымі тэхнічнымі магчымасцямі па прыёму гэтых назіральнікаў. Але давайте будзем рухацца крок па кроку. Я, Ярослав, вашу прапанову падтрымліваю. Трэба запрашаць назіральнікаў з амаль што ўсіх краін дэмакратычных, тых, якія мы лічым дэмакратычнымі і якія насамрэч такімі з'яўляюцца, то бок гэта Еўразвяз, ЗША, Канада, Вялікая Брытанія, не ведаю, што яшчэ там, ну, гэта неяк мы акрэслім гэты спіс. Вось, а ўжо далей, як мы будзем з імі працаваць, якім чынам перадаваць інфармацыю, наколькі глыбока мы зможам ім распавесці пра існуючы стан у Беларусі і тыя палітычныя працэсы, якія адбываюцца у тым ліку ў Координацыйнай радзе. Гэта ўжо наступнае пытанне і будзем яго вырашаць тады, калі яно стане актуальным. У мяне ўсё, дзякуй. Я калі падсумоўваючы, скажу так, я катэгарычна за назіранне за выбарамі з боку НГО, дзяржаўных органаў, недзяржаўных арганізацый, грамадскай супольнасці розных краін, з боку выбарчых суб'ектаў і сродкаў масавай інфармацыі. У мяне ўсё, дзякуй. Місера, можна ўздагонку пытання тады. Вось вы проста сказалі, што ўсіх дэмакратычных, ну, я думаю, што мы вызначымся са спісам дэмакратычных краін. Да, а мне тады ўзнікаюць пытанне, што рабіць у такіх выпадках, калі мы дойдзем там да недэмакратычных. Ну, напрыклад, я прапанаваў рэгіён усходняга партнёрства. Можна там апроч Беларусі ёсць яшчэ, напрыклад, Азербайджан.
і, скажем так, нельга сказаць, што гэта відавочна дэмакратычная краіна. У краіне таксама ёсць палітычныя зняволеныя, напрыклад. Тады гэтая ідэя з сходнім партнёрствам адпадае, калі мы запрашаем толькі дэмакратычныя краіны. Відавочна дойдзе пытанне да расійскага боку. Я б не запрашаў прадстаўнікоў і назіральнікаў ад Расіі, можа быць толькі ад грамадзянскай супольнасці, но гэта таксама яшчэ пытанне. І калі пытанне дойдзе да Беларусі, зразумела, што мы запрашаем назіральнікаў ад дэмакратычных сілаў, ад грамадзянскай супольнасці. Там гучалі яшчэ прапановы запрасіць так званую цэнтральную выбарчую камісію Рэспублікі Беларусь назіраць гэта. Кажу так званую, таму што мы, я думаю, не прызнаем легітымнасць такіх структур, но можа ў парадку майстар-класа па арганізацыі дэмакратычных выбараў. Но ў любым выпадку вось крытэр, па якому мы будзем гэтыя запрашэнні дасылаць, ён все-таки тычыцца таго, ці прызнаны гэтай краіны міжнароднай супольнасцю як дэмакратычнай, ці не. Шановны калега, давайте гэта абмяркуем у працоўным парадку пазней. Нават тыя краіны, якія з'яўляюцца там насамрэч аўтарытарнымі, жа ёсць пэўная частка насельніцтва, якая імкнецца там да дэмакратычных стандартаў, у тым ліку розныя недзяржаўныя арганізацыі, прадстаўнікі грамадскай супольнасці і гэтак далей. То бок з боку гэтых краін могуць быць запрошаны прадстаўнікі асобных суб'ектаў. Так, на мою думку, на ўскідку. Дзякуй. Дякую. Что остальные думаете, коли можно спытать? Мне также эта идея нравится, очень хорошая, с наблюдателями. Как сказал Дмитрий, действительно, мы тут и сами фактически в качестве волонтерства тут все это осуществляем, да, поэтому... Но можно решать, да, проблемы по мере их поступления, отправить приглашение, посмотреть, есть ли заинтересованность, и уже отталкиваясь от этого, изыскивать, да, какие-то возможности и думать о том, каким образом возможно это осуществить. Плюс помимо самого наблюдательного процесса, я считаю, что это еще очень хорошая возможность напомнить о положении Беларуси, почему мы проводим выборы именно таким образом, и о белорусской повестке лишний раз напомнить. Поэтому я только за. Алена, калі ласка, рука. Так, я хотела бы зазначить, у мінулым стріме пожартаваў Ярослав, зараз я бы хотела пожартаваць, тому што наступныя выборы, якія будуць праходзіць у іншай краіне, будуць ім тыкаць. Гляньце, беларусы ўвогуле без бюджэта выборы правілі. Так мы можем тут ставить прецедент, что бюджеты порежуть. Ось, але мне, Ярослав, вельмі падабаецца ідэя. Безумоўна, як слушна Альвіна ўжо зазначила, нам вельмі важліва, каб нашу працу ацэнілі і дзейсна Беларусь не знікала з палітычнага інфармацыйнага поля. Гэта для нас прыярытэтна. Мы і працуем увогуле дзеля таго, каб Беларусь не знікла ані з палітычнага інфармацыйнага поля, ані з мапы ўвогуле. Адпаведна, мы можам у працоўным парадку абмеркаваць тыя краіны. Канешне, я там ужо супраць адной галасаваць буду так 100%. Вось, і я не скрываю гэта расчысты. Я лічу, што ім трэба вучыцца быць людзьмі на пачатку, а не галасаваць у выбарах. Але, тым не менш, вось такая прапанова, як вызначыцца, з кім мы можам патэнцыйна пасябраваць яшчэ лепей, чым мы сябруем зараз, гэта вельмі слушна. Адпаведна, я падтрымліваю вашу ініцыятыву і прапаную перанесці ў працоўным рэжыме разгляд прапановы Ярослава. Дзякуй. Андрей, калі ласка, яшчэ вы не выказываліся. Нет, у меня, соответственно, конечно, нет возражений, идея замечательная. Конечно, более подробно ее надо обсуждать в рабочем порядке. В общем-то, коллеги сказали, все необходимо, поэтому мне повторять нет смысла за ними. Все, что необходимо было высказать, все было высказано. Поэтому предлагаю все это перенести еще на заседание в рабочем порядке. А так я, конечно, за. Всім дякую за ваше меркаванне. Я думаю, што ў рабочым парадку, працоўным парадку нам трэба будзе яшчэ зразумець хаця б прыкладна аб'ём
камунікацыі, які нам прыйдзецца пры такім падыходзе весці, улічваючы, што у нас няма ні прэс-сакратара, ні службы пратаколу, нічога такога, нам трэба будзе зрабіць максімальна простае запрашэнне, максімальна просты варыянт камунікацыі для таго, каб проста мы шесцяром не здолеем пракамунікаваць з прадстаўнікамі 100 краінаў, і трэба будзе даць распрацаваць на пачатку механіку, як гэта можна зрабіць, і пісьмова гэта пракамунікаваць, скарачаючы аб'ём камунікацыі да магчымага мінімума, перед гэтым балансуе з тым, каб удзел у назіранні быў магчымым максімальным. Лёгкіх шляхоў мы не шукаем. І ў гэтым месяцы. І ў гэтым выпадку таксама. Я таксама падтрымліваю вас, калегі, і я думаю, што да панядзелка мы тады распрацуем нейкі такі шаблоннае запрашэнне. Будзе ў нас ужо нейкае такое ўяўленне, каму мы яго рассылаем, і ўсю гэтую архітэктуру, як сказаў Яраслаў, мы прапрацуем. Зробім, тым больш ужо у нас ёсць запыты ад людзей, якія выказалі зацікаўленасць прыняць удзел, і таксама мы звяртаемся да прадстаўнікоў беларускай грамадзянскай супольнасці, выбарчых суб'ектаў, што вы можаце звяртацца да нас ужо зараз на наш афіцыйны мэйл з запытам акрэдытацыі пэўных персон, якіх вы вылучыце ў якасці сваіх грамадскіх незалежных назіральнікаў за выбарамі. На сёння, спадарства, у нас усе пытанні мы разглядзелі. Усім дзякую, усім добрага плённага завяршэння дня і прыемных выходных. І дзякуй вялікі ўсім, да пабачэння. Жыве Беларусь! Жыве вечна. Дзякуй, да пабачэння.